Вітаем, даражэнькі! 22 сакавіка, нядзеля. Раніца з Белсатам сустракае разам з вами гэты новы дзень. У студыі Анатоль Шырвель і Светлана Зеленкоўская. Ну і адразу галоўна, праз некалькі літаральных хвілін у гэтай студыі з'явіцца наша вельмі асаблівая госця. Таленавітая журналістка, вельмі смелая дзяўчына, якая яшчэ 2 дні таму, уявіце, была за кратамі лукашэнкаўскай турмы. Гэта наша каляжанка, журналістка Белсату, былая палітзняволеная Кацярына Андрэева. У каментарах пішыце зычэнне тым, хто на гэтым тыдні выйшаў за кратаў. А яшчэ, ці святкуеце вы дзень волі, бо гэтае свята ўжо на наступным тыдні. Варта да яго рыхтавацца. Ну, а мы пакуль яшчэ раз згадаем, як 2 дні таму ўпершыню за шмат гадоў пабачылі вельмі дарагіх нам людзей. Никита, витаем на воле! Добрый день! Добрый день! Привитание, витаем вас на воле! Всем привет! Всем привет! Я верю, что Господь услышал мои молитвы, что я молился. Я пришел к вере в тюрьме. Я до этого не был таким верующим. Катя! Катя, Катя, привитание! Я спадзяюся, што працягнецца вызваленне людзей, працягнецца гэты працэс, працягнуцца перамовы, якія дазваляюць людзям выходзіць на волю. На вялікі жаль, мой муж, журналіст Ігор Ільяш, застаецца на сённяшні дзень у калоніі, і гэта вельмі балюча для мяне. Я думаю, што ягонае вызваленне будзе справай майго жыцця ў найбліжэйшы час. Конечно, трэба дамагацца вызвалення ўсіх, хто зараз знаходзіцца ў турмах. Вельмі шмат людзей там засталося, і тых, каго я ведаю, каго я не ведаю. Это просто як ніколі шмат. Много ответ по страукам. Много ответ по страукам. Мы вельмі спадзяёмся, што аднойчы хочацца верыць, што ў хуткім часе пабачым на волі ўсіх. Ну, а цяпер для мяне вялікі гонар вітаць у студыі Кацярыну Андрэеву. Але найперш я хачу уручыць кветкі ад тэлеканала. Катя, можна я вас абніму? Вельмі рада вас бачыць. Дзякуй, велізарны, дзякуй. Вітаем вас у нашай студыі, вельмі радыя вас бачыць. Скажыце, калі ласка, наколькі абмежаваным быў ваш доступ да інфармацыі ў турме? Ці ведалі вы, што вызваляюцца палітвязні? Доступ да інфармацыі, канешне, быў абмежаваны, бо збольшага мы атрымлівалі ўсе навіны ад дзяржаўных тэлеканалаў, і гэта, канешне, вельмі абмежаваная такая скудная інфармацыя, але асноўным мы бачылі, што людзі вызваляюцца проста з калоніі. Таму асноўнай крыніцай, канешне, быў наш асабісты досвед, тое, што мы бачылі, адчувалі гэтае вызваленне. І гэта кожны раз было вельмі эмацыйна, і, канешне, была надзея штораз. Але пры ўсім пры тым, збольшага гэта не было такога поўнага разумення, чаму гэта адбываецца, якім чынам. Мы проста бачылі, як людзі выходзяць, і гэта кожны раз было вельмі кранальна, і быў спадзеў, што, магчыма, наступным разам магчыма, наступным разам. Ну, то бок, у вязніцы была ўвесь час вось гэта надзея, а калі яна з'явілася, не ведаю, там, калі першы тэрмін быў, ці калі другі прысудзілі, вось, калі вы сталі адчуваць, што не глядзячы на тое, што ўсё жорстка, а ёсць спадзеў, што і я выйду хутка? Спадзеў на свабоду быў увогуле з першага дня затрымання. Кожны дзень мы з дзяўчатамі чакалі, што нас вызваляць, бо так не мусіць быць, і людзі мусяць быць на волі, і чакалі ўвесь час, натуральна, але калі ўжо пачаўся перамоўны працэс, калі пачаліся прыезды спадара Коула, амерыканскай дэлегацыі, якія кожны раз скончыліся вызваленнем палітвязняў чарговай партыі, тады ўжо, канешне, надзея гэтая пачала мацнець. Ну вось чацвер, 19 сакавіка, мы ўсе вельмі чакалі вызвалення і хваляваліся, думалі, ці будзе гэта вызваленне, колькі чалавек вызваляць. А як прайшоў гэты чацверг у вас? Па эмоцыях, па таму стану, які вы адчувалі? Гэта быў вельмі эмацыйна насычаны дзень.
які пачынаўся як звычайны, але штосьці інтуіцыя мая мне падказвала, што штосьці мусіць адбыцца. Натуральна, да самага апошняга моманту мы не ведалі, што нас вызваляюць і не ведалі, мы спадзяваліся натуральна, што гэта вызваленне, але мы не ведалі нават у бок якой краіны нас вязуць. Ці то будзе Літва, ці то будзе як мінулым разам Украіна. Ехалі на 2 мікрааўтобусах, жанчыны з мужчынамі разам, і вось мы ехалі з Марфай Рабковай і з Настай Лойкай. Канешне, калі я пабачыла, як яны ўваходзяць у аўтобус, ужо апранутыя ў сваю вопратку звычайную, я зразумела, што гэта вызваленне. Да апошняга моманту не ведалі, куды. І толькі калі прыехалі на літоўскую мяжу, каменны лог, зразумелі, што так, гэта Літва. І хочацца яшчэ раз падзячыць літоўскаму боку за такі цёплы прыём, за такі сардэчны прыём, які нам аказалі, за тое, што паспрыялі гэтаму гуманітарнаму працэсу. Было вельмі цёпла, і я не плакала тады, і хіба паспрабую не заплакаць цяпер. Але разумееце таксама, што прайшло мала часу. Сёння нядзеля, гэта было яшчэ толькі ў чацвер. Да, вельмі хуткая змена абставін, рэалій, не ведаю, дэкарацыі. Мне нават складана ўявіць, што вы зараз адчуваеце, таму што ў памяці, пэўна, яшчэ жывыя вось гэтыя ўсе, там, не знаю, ранішнія паверкі, там, і так далей. Ну, мы тут назіралі за ўсе гэтай сітуацыі ад пачатку, зразумела, і выглядала, ну так, спачатку першыя групы ўвогуле вот проста бралі людзей, часам яны нават былі ў турэмнай вопратцы, ну, у гэтых робах, у ботах, у чым яны былі, і іх літаральна выкідвалі з краіны. Гэтым разам як бы мы зразумелі, што быў нейкі выбар, да? 15 чалавек вось павезлі за межы Беларусі, прынамсі, ну, як бы ў Літву, да? Астатнія засталіся там. А ці быў нейкі, я не ведаю, там, ці ўвогуле быў гэта ваш выбар, ці удзельнічалі вы, ці хаця б запытваліся ў вас, гатовы вы застацца, ці гатовы паехаць. Вось гэты дыялог нейкі, ён быў паміж адміністрацыяй і зняволенымі? Я думаю, што можна назваць перамогай, яшчэ адной перамогай з боку амерыканскай дэлегацыі, тое, што ў выніку перамоваў гэтым часам дазволілі частцы вызваленых палітвязняў застацца ў Беларусі. Гэта вельмі важна, і я са свайго боку гэта вітаю. І нават мы, тыя, каго Беларусь не палегчыла магчымым бачыць у сябе, і адна з такім чынам пазбавілася, вітаем гэты крок і цешымся за людзей, якія былі вызваленыя і засталіся ў Беларусі. Некаторых з іх я ведаю асабіста, сядзела разам, цяпер у мяне такое кола знаёмстваў. Але гэта годныя, гэта выдатныя людзі, і яны, канешне, заслугоўваюць на тое, каб застацца на сваёй радзіме, бо гэта вельмі важна. Што тычыць нас, тых 15 чалавек, то, я думаю, не было ніякага выбару ў астатніх. У мяне выбару не было дакладна. Ніхто не запытваў, і я ж кажу, што да апошняга моманту нам нават не казалі, куды мы едзем. Гэта проста такая паездка без тлумачэнняў. Мы разумелі, што пакідаем Беларусь назаўжды. Не хочацца казаць назаўжды. Хочацца верыць, што Хочацца верыць, канешне. Мы ўсе тут верым. Каця, але вось, ну, а каб быў выбар, каб прыйшлі, сказалі, Каця, хочаш застацца ці паедзеш? Калі б такі выбар мне быў дадзены, я б натуральна абрала застацца ў Беларусі. І ў першую чаргу, таму што ўся мая сям'я ў Беларусі, таму што мой каханы чалавек, мой муж Ігар Ільяш, журналіст, які быў пазбаўлены волі, палітвязень, цяпер знаходзіцца таксама ў Беларусі, у бабруйскай калоніі нумар 2. І калі б мне пакінулі выбар, я б засталася ў Беларусі, ездзіла б да яго на спатканні, прывозіла б яму перадачы і была побач увесь час, так, як ён быў са мной усе 4 гады, пакуль яго не затрымалі. Ну, тут хацелася паддаць годнае Міколу Статкевічу, который вось быў адной з груп перад вамі. Іх везлі таксама ў Літву, і ён проста выбіў дзверы, і на нейтралцы выйшаў, сядзеў там некалькі гадзін, і потым яго забралі зноў у Беларусь, павезлі ў вязніцу. Вось, і, ну, як бы, зараз ён на волі, але прайшоў складанае выпрабаванне. Яго жонка сказала, што у многім гэта і дзякуючы яму, што вось зараз ёсць выбар. Па гэтаму гаспадар Мікола,
вам падзяка, да. Я думаю, што я не маю такога права ацэньваць учынкі іншых людзей, асабліва тых, хто меў гэты траўматычны досвед, хто правёў у вязніцы больш за мяне і ў розныя часы, таму я ўстрымаюся ад ацэнак гэтага ўчынку. Это не патрабавала ацэнкі. Я кажу, што просто вось чалавек такое зрабіў, і, ну, як бы, і, можа быць, праз гэта зараз выбар ёсць. Да. Кацярына, вы правялі за кратамі больш за 5 гадоў. А калі б вы ведалі, што так адбудзецца, вы што-небудзь бы змянілі? Гэта цяжкае пытанне. Я думаю, што я панесла шмат стратаў за гэты час. Гэта і мая сям'я моцна пацярпела у плане здароўя, у плане свайго маральнага, фізічнага стану. Таму калі б я магла зрабіць пакуты для маёй сям'і меншымі, альбо пазбавіць іх ад гэтых пакутаў, магчыма, я б зрабіла інакш. Што тычыць маёй журналісцкай дзейнасці, маёй працы, то, натуральна, я б засталася вернай сабе, вернай сваёй прафесіі. Бо я перш за ўсё журналіст, і толькі, я думаю, у другую чаргу чалавек і проста жанчына слабая, якая хацела б, канешне, жыць у камфорце, канешне, добра сабе пачуваць, канешне, займацца сям'ёй. Так сталася, і я цешуся, што змагла пераадолець гэтае выпрабаванне, змагла, я не ведаю, вам судзіць, больш-менш сабе захаваць у нармалёвым стане, і цяпер моя галоўная мэта — гэта аб'яднацца з маім мужам. Маё вялікае захапленне заўсёды звязана з тым. Я вельмі назіраю уважліва, як людзі выходзяць, што яны кажуць. І я настолькі рады, што вось усе вы, хто вы выходзіце, вы настолькі цвяроза мысліце, спакойна можаце выкладаць думкі. І Валік Стэфанович, вось і вы там, і да гэтага Фідута, і шмат, хто я зараз усіх не ўспомню, таксама хвалююся трохі. А ці ведаеце вы, Каця, што ваша гісторыя стала фільмам мастацкім, стала як бы грунтам для мастацкага фільма Мары Тамковіч «Пад шэрым небам». І што гэты фільм, ну, ён даволі так з трыумфам паказваюць яго ў розных краінах, на фестывалях, ён збірае ўзнагароды. Ці ведалі вы пра гэты фільм, пакуль там былі, і ўвогуле ці ведаеце вы пра яго? У мяне такія разрозненыя звесткі былі пра тое, што такі фільм ёсць. Я яшчэ не наважылася нават паглядзець трэйлер. Мне вось калегі, сябры прапаноўваць паглядзець. Я ўдзячная Мары за яе цікаўнасць, за яе натхненне гэтай гісторыяй. Я спадзяюся, што гэты фільм, ён і цікавы і гледачам, і міжнароднай супольнасці. Я думаю, што я дачакаюся Ігара, і мы паглядзім яго разам. Таму што для мяне гэта траўматычны досвед, і калі ўжо глядзець, то глядзець разам з ім, каб паставіць кропку ў гэтым перыядзе свайго жыцця. Мне цяжка глядзець яго адной. Мы разам з Ігарам пад каву, пад гарбатку збярэмся і паглядзім, сядзячы ўтульна на канапе. А калі даведаліся пра гэты фільм? Вось як вызваліліся ці там, у калоніі? Яшчэ ў калоніі па нейкіх разрозненых звестках, якія да мяне даходзілі, то адтуль з розных бакоў. Але так, я ведала, што гэты фільм ёсць, што фестывалі, нават на фестывалях яго паказваюць, што ён узнагароды бярэ. Я віншую Мару з гэтым поспехам рэжысерскім, творчым. Я спадзяюся, што і далей натхнення будзе з ёй. І для творчага чалавека гэта вельмі важна мець прызнанне гэтае. Я цешуся, што мая гісторыя стала для яе крыніцай натхнення. Я прямо уявіў, што вось Ігар выйдзе, і Мара адразу зніме другую частку, там, не знаю, пад блакітным небам, пра гісторыю вашага аднаўлення, не знаю, там, адносін пасля вось гэтага ўсього, таму што гэта таксама мае вялікае значэнне. Але вось, ну, вы, журналістка, шмат здымалі пра іншых людзей, як чалавек праз магію камеры становіцца запісам. А што адчувае чалавек, які стаў героем кінафільма? Чия гісторыя стала вось... Разгубленасць. Разгубленасць спадарства ў першую чаргу. Я не магу суаднесці свой досвед і тое, што адбывалася са мной, што было для мяне проста звычайнай руцінай. Не было адчування вось гэтага гераізму, што ты гераіня там фільму ці чагосьці яшчэ. Проста адчуванне такой штодзённай руціны, якая надакучыла. У некаторы момант мне здалося, што я ўжо больш нічога не адчуваю, што няма ніякіх эмоцыяў не засталося. І ты прызвычаіваешся з часам на ўсё рэагаваць так. Ну, штосьці адбываецца, ну добра. Гэта крытычна.
Не. Гэта можна перанесці. Так, можна. Гэта важна, насамрэч, не вельмі. Таму адчуваю разгубленасць, і я не думаю, што я рабіла штосьці важнае, настолькі важнае, каб пра мяне зняць фільм, але людзі лічаць інакш. І проста я ўсе 5 гадоў чула, што я нікому не патрэбная, што пра мяне ўсе забыліся, што я нікому не цікавая, што там нават ніхто мяне не ўзгадае, калі я выйду на волю. Апынулася трошкі не так, мякка кажучы, трошкі. А я вось хочу сказаць, раз вы сказалі, што думала, што пра вас не ведаюць пра мяне, я скажу, што мяне вось сваё такое адчуванне, што я сяджу, гляджу на вас, і я не веру сваім вачам, ну як бы вот гэта чалавек да гэтага часу, вы да мяне былі на вокладках там Бажа, на вокладках Белсата ўсюды, да? Там спецпраект быў пра вязняў, і пэўна ёсць на сайце Белсата. І вось многа-многа дзе. Святлана бывае, Ціханаўская, з вашым партрэтам там дзесьці сустракалася, яна мае такую моду на папку наклеіваць партрэт кагосьці з вязняў, і вось з гэтай папкай такой хадзіць на афіцыйныя прыёмы. І вы таксама былі на гэтай папцы. Калі наклеіваць партрэт на папку, дапаможа чамусьці, паспрыяе, то добра. Да, але вот я бачу вас там, а цяпер вы тут. І я думаю, што многія з беларусаў сёння хацелі б павітацца з вами, дакрануцца да вас. І гэта сапраўды так, таму што чакалі не толькі вас, чакалі і чакаем усіх на волі. І, дарэчы, вось, думаю, чарга пра Ігара пагаварыць. Так, вось ваш муж Ігор Ільяш разумеў, якой небяспецы перабывае, калі заставаўся ў Беларусі. Але ён працягваў заставацца ў Беларусі, працягваў размаўляць пра вас, гаварыць пра вас, даваў інтэрв'ю. Калі вы апошні раз бачылі Ігара? Я бачыла Ігара апошні раз перад пасадкай у ліпені 2024 года, калі ён прыязджаў на кароткае спатканне да мяне ў калонію. У нас мусіла быць спатканне даўгое яшчэ 11, па-мойму, верасня 24 года, але мяне пазбавілі гэтага спаткання. І ведалі, як зрабіць балюча, я думаю. І так мы не паспелі пабачыцца. У кастрычніку Ігара ўжо забралі. Амаль перад самымі выбарамі гэта здарылася. Я ўвесь час настойвала на тым, каб ён з'язджаў. Я вельмі яго прасіла проста як жонка, не як калега, не праз грамадзянскую пазіцыю. Гэта пазбаўлена якой-кольвек палітычнай афарбоўкі, і я проста прасіла яго захаваць сябе дзеля мяне, дзеля будучыні, дзеля нашых будучых дзетак, аб якіх мы марым. Я вельмі хацела, каб ён з'ехаў, каб ён проста падумаў пра сябе, пра ўласную бяспеку. Але ён сказаў, калі ты яшчэ раз мяне пра гэта папросіш, я моцна пакрыўджуся. Яго гэта пагарджала, і ён настойваў на тым, каб прынцыпова заставацца ў Беларусі. Таму як калега і як грамадзянка, натуральна, гэта пашана і павага, захапленне ягонай мужнасцю. Але як жонка, мне проста вельмі балюча. А ці ведаеце вы, што з ім зараз адбываецца, які яго лёс, можа, нейкія звесткі пра яго ёсць? Дзе ён? Ігар знаходзіцца ў папраўчай калоніі нумар 2 горада Бабруйска. Ён быў этапаваны туды пасля прысуду, атрымаў 4 гады, і вось у снежні 25-го ён быў этапаваны ў калонію. Сувязь наша з ім не існавала, з моманту ягонага арышту яна перарвалася. І ад сястры, ад сваякоў даходзілі звесткі, што першы месяц свайго знаходжання ў калоніі ён правёў у ШИЗА. Гэта карцер, фактычна. То бок гэта ізаляцыя, гэта жорсткія ўмовы, туды проста рандомна, скажем так, змяшчаюць палітвязняў вельмі часта. Гэта такі досвед і практыка сталая. Я ўжо пагаварыла трошкі з мужчынамі вызваленымі. Яны кажуць усе, што гэта для палітычных ледзь не норма. Такі вітальны падарунак. І для мяне гэта быў такі шок, таму што месяц гэта шмат. У жанчын трошкі не так, трошкі больш мякка, але я разумею, як гэта складана, і я разумею, што цяпер самае галоўнае для яго гэта захаваць свой фізічны стан. Таму што засталося, я спадзяюся, вельмі мала да вызвалення, мала часу. Ён сеў у такі гістарычны момант, у такі гістарычны палітычны час, калі вызваленне, яно не нейкая абстракцыя, яно не эфемернае, яно магчымае, і яно неўзабаве адбудзецца. І гэта не проста мае спадзевы, не проста нейкія там надзеі, спадзяванні, летуценні, гэта
упэўненасць у тым, што будзе зроблена ўсё для таго, каб мой муж апынуўся на волі ў наступнай партыі вызваленых палітвязняў. Катя, Верым у гэта. хацеў запытацца, таксама, канешне, верым і спадзяёмся і чакаем, і сапраўды ёсць абсалютна, як называецца, абгрунтаванае спадзяванне, што вось хутка, гэта вельмі будзе хутка. Хацеў запытацца пра асабістае, да? А колькі вы ў шлюбе з Ігарам? Мы з Ігарам разам 10 гадоў, і з 2016 з снежня мы ў шлюбе. То бок 9 гадоў з нечым мы з ім муж і жонка. Палову, атрымліваецца, гэтага тэрміну прыйшлося на... Больш за палову мы правялі паасобку. Мы больш гадавінаў вяселля сустрэлі па розныя бакі, скажам так, волі, і толькі 4 разам. Вельмі цікава, ці змяніўся за гэты час, Ігар? Вось, ну, вы выходзілі замуж, там, ну, пэўна, каханне, пэўна, нейкая такая закаханасць, далі тутемнасць, там, прашлі там... Сяброўства і павага, выбачайце, перш за ўсё. Да, але глядзіце, праходзіць час, і чалавек адкрываецца неяк па-іншаму. Што ў Ігары новага вы ўбачылі за гэты час? Вось, што было, можа быць, нечакана, альбо наадварот, чакана, але ўсё роўно ўразіла вас за гэты час? За тыя гады, што мы правялі з ім побач, я ўжо пабачыла ўсе рысы, мужчынскія, чалавечыя, якія мне дазволілі ўпэўніцца ў сваім выбары, якія проста пацвердзілі яшчэ раз, што я зрабіла правільны выбар. І я ні ў чым не памылілася. Гэта чалавек майго лёсу, майго жыцця. І тое, як ён сябе праявіў за час маёй адсутнасці, за час майго знаходжання ў турме, гэта проста яшчэ раз пацвердзіла тое, што я зрабіла правільны выбар, што мы сапраўды прызначаныя адзін аднаму. І толькі ў парты. Прасіла паберагчы сабе ў парты, але я ведала, што ён такі упарты, сумленны, шчыры, стрыманы пры ўсім пры тым, прафесіянал у журналістыцы. І у сям'і гэта цёплы, адкрыты, такі хатні чалавек. Лепшага мужа для мяне проста немагчыма ўявіць, але гэта і сябар. Ведаеце, найлепшы муж і каханы — гэта сябар. І гэта ўсё ў нас ёсць, і я ўпэўненая, што мы гэта пранясем праз усё жыццё. Калі я рабіла памылкі ў дачыненні да яго, і я проста зраблю ўсё, каб ён мяне прабачыў, каб ён, магчыма, знайшоў штосьці новае, добрае ў мяне, мае добрыя рысы. Я хачу быць лепшай дзеля яго. Абсалютна ўпэўнены, што знойдзе шмат добрых рысаў. Ну, слухайце, не магу не запытацца, як гэта называецца. Можа быць, такі мяшчанскае пытанне нейкае, але вот, ну, 5 гадоў вы там былі, да, вот трошачкі больш. За гэты час свет далёка пайшоў наперад. З'явіліся тэхналогіі пэўныя, которых вы не сустракалі. Напрыклад, зараз гэта абсалютна натуральна мець стасункі там са штучным інтэлектам і так далей. Увогуле, вось некалькі дзён вы на волі, што вас, не ведаю, уразіла больш за ўсё з таго, што вы чуеце пра навіны, як вы зараз іх атрымліваеце, адкуль, да, і, ну, можа быць, ёсць нейкія жаданні, нечага хочацца там, хацелася ўвесь гэты час. Ну, апроч вызвалення Ігара, конечно. Адзінае, пра што думкі, адзінае, чаго хочацца, гэта, канешне, вызваленне Ігара. Ну, а што ўразіла, гэта ўсе гэтыя тэхналогіі. Па-першае, я развучылася нават тэлефон трымаць і карыстацца звычайным тэлефонам, а нам адразу па прыбыцці ў Вільню, дзякуючы там валантэрскай дапамозе і нашым сябрам, нам далі тэлефоны і адразу навучылі, скажем так, карыстацца на базавым узроўні. Для мяне гэта было такі нязвыклы жэст, калі ты вось гэтую стужку пачынаеш гартаць. Я яшчэ не аднавіла свае соцсеткі. На жаль, у мяне чамусьці няма доступу да старых аккаунтаў. Facebook, Instagram, магчыма, мне адновяць нейкім чынам гэтыя аккаунты. Але з таго, што я вось аднавіла, гэта там Telegram, такія базавыя нейкія месенджеры, яшчэ складана карыстацца. Слухайце, я такую дэзарыентацыю прасторавую адчуваю, а ў тэлефоне дык наогул. Паглядзела ролікі са штучным інтэлектам, гэта нейкае дзіва. Для мяне адчуваю сябе дыназаўрам альбо іншапланетнікам, які зваліўся там з Луны на зямлю і цяпер проста вучыцца зноўку хадзіць. Это падобна да дзяцінства, калі ты вучышся хадзіць. Сур'ёзна. Ну, а вось горад Варшава, вы тут працавалі. Змянілася яна трохі за гэты час?
змянілася і моцна для мяне столькі прасторы, гэта настолькі нязвыкла, што няма ніякіх плотаў, абмежаванняў, ніякіх там калючых дротаў, можна проста свабодна, вольна ісці. І гэта настолькі дзіўна. Першыя дні я проста трымаю сваіх сяброў за руку, каб перайсці праз дарогу, шчыра вам скажу. Можа, трошкі бездапаможна выглядаю, але вы мне даруйце, я адаптуюся з цягам часу. Мы разумеем, што будаваць планы на будучыню яшчэ рана, трэба час, каб аднавіцца, але вось хацелася запытаць такія простыя жаданні, якія ёсць, чаго хочацца, куды пайсці, што зрабіць. Хлеба з маслом. У меня все есть. Купаловский театр. Меня окружили... Купаловский сходила б. Меня окружили такой теплынёй, такой любовью. Столькі клопату пра мяне. Гэта настолькі нязвыкла і так прыемна, так кранальна. Я не чакала, што гэта будзе вось так. Я вельмі ўдзячная усім, хто падтрымлівае мяне цяпер, усім, хто мяне тут сустрэў. Гэта калегі, гэта сябры. Я буду адаптавацца. Псіхіка ў чалавека вельмі такая падвіжная і яна адаптыўная. Я вельмі хутка адаптуюся насамрэч да новых умоваў. Хто мяне памятае, ведае, што я не робкага дзясятку, да? Але пакуль робкага. Я падумаў пра тое, што як добра, што вы вызваліліся на пачатку вясны. Зараз усё будзе квітнець, пахнуць. Мы спадзяёмся, што не паспее адквітнець Варшава і ўвогуле і Беларусь вясенняя, як, можа быць, выйдзе і ігар на свабоду. Хацелася б, канешне, размаўляць далей і далей. Гляджу на гадзіннік, час нямольна бяжыць наперад. Кацярына, даражэнькая, вялікі дзякуй вам, што вы вось праз 2 дні літаральна, вышаўшы на волю, прыйшлі да нас. Ну, гэта вялікае шчасце для нас, вялікая радасць бачыць вас ужывую. Думаю, што многія сотні тысяч беларусаў, я не перабольшваю, хацелі быць на нашым месцы. Ну, а вось і нам пашанцавала. Дзякуй вялікі. Так, з намі была журналістка былая палізняволена Кацярына Андрэева. Зычым вам усяго найлепшага і нагадаем, зычэнне Кацярыне вы можаце пісаць проста пад гэтай трансляцыяй. І нагадаем, што наше пытанне, што вы будзеце рабіць 25 сакавіка ў дзень волі. А пакуль навіны з усяго свету паглядзім, ну і вернемся потом у студыю пасля навін. У Японіі пачаўся адзін з самых чаканых і пяшчотных часоў – сезон сакуры. У Токіа ўжо афіцыйна абвесцілі пра пачатак квітнення. Сёлета сакура распусцілася крыху раней за звычайны тэрмін. Для японцаў сакура – сімвал хуткаплыннасці жыцця і прыгажосці моманту. Таму ў гэты час людзі выходзяць у паркі на ханамі, пікнікі пад ружовымі дрэвамі. Само квітнення кароткае. У сярэднім каля тыдня ў кожным горадзе, але ў маштабе краіны сезон расцягваецца прыкладна на месяц. Сакура рухаецца з поўдня на поўнач. Гэтая прыгажосць прываблівае і мільёны турыстаў. Паводле афіцыйных дадзеных за мінулы год толькі ў сакавіку Японію наведалі каля 4 мільёнаў замежных гасцей. Сёлета чакаюць не меншага наплыву. У некаторых месцах турыстаў стала настолькі шмат, што ўлады ўводзяць абмежаванне. Так, у горадзе Фудзіёсіда традыцыйны фестываль сакуры скасавалі, каб пазбегнуць перапоўненасці. Дарэчы, сакура гэта не толькі Японія. Кветкамі вішні любуюцца таксама ў паўднёвай Карэі, Кітаі і ЗША. До Вялікадня застаюцца лічаныя тыдні, і ў нямецкім Урсбергу канвееры працуюць без перапынку. Тут фарбуюць да 34 тысячаў яек у гадзіну. Іх вараць, афарбоўваюць і адразу рыхтуюць да продажу. Бэгам гэта сямейнае прадпрыемства з амаль 70гадовай гісторыяй. Яйкі сюды пастаўляюць каля 500 мясцовых фермераў, усё толькі з рэгіёну. Фарбуюць яйкі паводле старога рэцэпту, выкарыстоўваюць харчовыя фарбавальнікі, смалу і натуральны воск. Людзі любяць нашы яйкі, бо мы варым іх у смятку, і гэта, напэўна, самая складаная задача для нас штодня. Бялок застывае пры 84 градусах, жаўток пры 68. І нам трэба зрабіць так, каб цяпло не пранікала да жаўтка. Але спосаб гэта наш камерцыйны сакрэт, таму раскрыць яго я не магу. Кожны раз нам удаецца дасягнуць ідэальнага выніку. Паглядзець на тое, як звычайная яйка ператвараецца ў святочнае, прыязджаюць наведнікі з усёй Нямецчыны. Дарэчы, Вялікдзень ужо зусім блізка. Сёлета каталікі адзначаць яго 5 красавіка, а праваслаўныя – 12.
У Канаде набирает популярность нечаканный аграрный тренд. Неподалеку от Оттавы на одной из фермаў разводят миниатюрных короваў. Яны выглядаюць як змешаная версія звычайных і застаюцца такімі дзякуючы генетычнай асаблівасці. Але справа не толькі ў памеры. Фермеры кажуць, міні-каровы выдатна прыстасоўваюцца да клімату, лёгка пераносяць і марозныя зімы і летнюю спёку. Таму іх усё часцей выбіраюць невялікія сямейныя гаспадаркі. І яшчэ адзін бонус – характар. Жывёлы яны вельмі спакойныя і лагодныя. Міні-каровы застаюцца малымі дзякуючы генетыцы. Але галоўнае, яны вельмі пяшчотныя. Гэта нібы малое дзіця. Любіць гуляць і проста абажае, калі яе гладзяць. У выніку такія каровы становяцца не толькі часткай гаспадаркі, але і сапраўднымі улюбёнцамі. Качкарика хочу запытаться. Ну як тебе, Катя? Цудоўная, господи, я сидела, глядела там на вас и стрымлівала слёзы. Просто думаю, зараз выходить. А я думал, ты зайздросціла нам. И зайздросціла так само. Что нам принесла? Што цікавага посцілі беларусы на гэтым тыдні? Ну, посцілі шмат чаго цікавага, але принесла вам крынжа трошки. Да ладно? Так. Знайшла. Шукаць доўга не прыйшлося. Так вось, сябры, як вы памятаеце, Лукашенко абвясціў 2026 год годам жанчыны. Мне даже записано на сцяне, конечно. Здавалася б, у такі год трэба паказваць, якія жанчыны разумныя, смелыя, крутыя, вось як Кацярына, якая да нас прыходзіла. Але некаторыя, на жаль, засталіся дзесьці ў далёкіх 2000-х. Давайте паглядзім, як у 2026 годзе МАЗ паказвае жанчын. Я прям... Это штучка для крепления колес. Это задний мост. Это пистолетик. Это пневмоговер. Это палка для кручения колес. Это карданный вал. Это штучка для воздуха. Это ресивер для пневмосистемы. Это штучка, чтобы возить большие грузы. Это рессора задней подвески автомобиля. А это очень большая и очень красивая машинка. Это МАЗ-650128. Капец, показывать МАЗ, дороженький. Я хочу вам сказать, уже хватит гэтых патріархальных нейкіх там ставлення до жанчын, як не ведаю. Все мы разумеем и все ведаем. Некаторыя жанчыны, як некаторыя, большасць жанчын водзяць машину лепей, чым мужчыны. Гэта статыстыка. Дакладна. А вы разбираецца ў запчасцях, гэтых, я таксама думаю, што не менш. Здымайце іншыя тренды, больш сучасныя, бо гэта проста ганьба МАЗ. Тым больш у год жанчыны. МАЗ, фу. Наступнае відэа нават цяжка неяк пракаментаваць. Я хочу, каб мы спачатку яго паглядзелі, а потым вы выкажаце сваё меркаванне. Паглядзім. Сестры и братья, сегодня мы находимся на Минском тракторном заводе, где пройдет освещение тракторов цехов. Для чего, спросите вы? Давай расскажу. Что дает освещение вещей? Это не гарантия от ДТП и не страховка от пожара. Это молитва о том, чтобы вещь служила для спасения души. Представьте завод, тонны металла и тысячи людей. Освещая его, мы просим Бога благословить этот масштабный труд, защитить рабочих и направить их руки к созиданию. Так и с любой вещью. Освещая ее, мы приглашаем Бога в свой быт. Это превращает обычный предмет в напоминание о вечности. Благодать действует там, где человек сам стремится к добру. Освящение – это не магия, а союз человека с Богом. Бог, непостижимый по своей сути, открывается в мире через свои дела. Свянцаць трактары, ну я не ведаю, крыжавата. Трэба яшчэ і поле, па якім яны Я, ездзяць. конечно, з вялікай павагай ставлюся да рэлігійных пачуццяў, але вы яшчэ танкі пачніце свянцаць, хаця, па-мойму, свянцаюць таксама. Напэўна, так. Вось у каментах, дарэчы, людзі пісалі, раілі выдаткоўваць грошы на якасныя матэрыялы. І таксама пытаюцца, куды мы кацімся. Да. Вот. Ну и наконец вам принесла нечто доброе. Да ладно, ёсць добрае. Ёсць добрае, захавала на сам конец, вядома. Сандра, молодец. Вось, як кажуць, пачуць у грамадскім транспарце беларускі ансамбль вельмі маленькі, але ніколі не раўняецца нулю. Глядзіце, як файна заспявала беларуская моладзь у мінскім аўтобусе. Это же МАЗ. Попробуем, я даю. Я со своим вокальным ансамблем «Братка Беларусь».
Як пойду я в новую коню. О, на белорусской мове. Як пойду я в новую коню. За врагу я коня Вот гэта мне падабаецца. Так само врагу я выглядае коня трошечки як быццам ворону. по-крыжова, ну ты малайцы, хлопцы, малайцы. Хай бы гэты бацюшка пайшоў ды з хорам спеў на трактаров. Чистое поле. Привяжу я коня на течены. Вось гэта вельмі круто. Дзякуй, Сандрачка, дзякуй, Сандрачка. Ну і яшчэ адна навіна з садсета. Кажуць, што праз адключэнне інтэрнэту ў Расіі з'явілася шмат допісаў расейцаў, якія хочуць пераехаць, знаеш куды? У Беларусь. Маўляў, добрая свабодная краіна, на вуліцах чыста, і тэлеграм працуе. Што яшчэ трэба? Як табе такая заява? Я не пагаджаюся, хай сядзяць дома. А мы нават не паленаваліся і сабралі каментары, што беларусы панапісалі пад пастамі расейцаў. Давайте паглядзім. Расійскія соцсеткі літаральна палаюць. Куды ехаць у Беларусь? Ці працуе там YouTube? Якія дакументы патрэбныя? Прычына новай хвалі рэлакацыі не палітычны пратэст, а банальнае жаданне мець доступ да сусветнай павуціны. Беларусь, якую раней расейцы ўспрымалі як савецкі запаведнік, раптам стала выглядаць лічбавым раем. Аднак пакуль адны пакуюць валізкі, іншыя сутыкаюцца з халодным душам рэчаіснасці. Беларусы в інтэрнэце не хаваюць сваіх эмоцыяў наконт патэнцыйнага суседства. А давайте вы просто будете приезжать в гости, и все на этом. Спасибо. Но вот пока вы называете Беларусь Белоруссия, то переезжать не надо. Если честно, не ждут вас в Беларуси. Сидите дома. Для многіх з расейцаў Беларусь гэта свая тэрыторыя, дзе ўсё павінна быць проста і зразумела. Але такая лічбавая эміграцыя спараджае новы канфлікт. Расейцы часта не разумеюць, чаму іх не сустракаюць з гасціннасцю. Кошмар. Прочитала комментарии. Вот оно нутро некогда братских славянских народов. Люди, что с вами происходит? Что с нами сделали? Или всегда такими были, просто прикрывались порядочностью и добродушием? Акрамя культурных трэнняў узнікаюць і эканамічныя. Масавы прыезд людзей з маскоўскімі заробкамі можа сур'ёзна ўдарыць па гаманцах саміх беларусаў, перадусім праз рынак нерухомасці. Квадратны метр у Маскве каштуе да $4000, а ў Менску ўдвая танней. Аднак сярод патэнцыйных мігрантаў ёсць і тыя, хто глядзіць на сітуацыю цвяроза. Яны ўсведамляюць, што прыезд грамадзянаў краіны-агрэсаркі ў суседнюю дзяржаву, якая сама пакутуе ад магчымай страты суверэнітэту, не можа быць простым. Господи, оставьте Беларусь в покое. Может, там потому так и хорошо, что нас там нет. Пусть так и остается. Скоро от белорусов услышим. Понаехали. Для расейцаў Беларусь сёння гэта зручны хаб з таннымі кватэрамі і працоўным інстаграм. Для беларусаў жа гэта чарговы выклік для ўласнага дому, дзе разам з замежнымі айцішнікамі прыязджаюць і чужыя парадкі. Пытанне толькі ў тым, ці навучацца новыя суседзі паводзіцца нармалёва ды паважаць гаспадароў. Яно застаецца адкрытым. Здаецца, не вельмі чакаюць расіянаў у Беларусі. Неяк вот так вот, да, выглядае, але ж аднаго абурэння соцсетак недастаткова, каб некага пераканаць. Мабыць, недастаткова. Таму прапаную абмеркаваць, ці панаедуць расейцы, гэтыя расіяне ў Беларусі. У гэтым нам дапаможа сацыёлаг, выканаўчы дырэктар міжнароднай экспертнай сеткі iSense Владимир Кобец. Добрый дзень. Добрый дзень, Владимир. Вельмі рады, што вы да нас прыйшлі. Прямо вот, ну, вось, хочацца абмяркоўваць гэтую тэму. Што там з расейцамі? Я хацела запытацца так. Калі расейцы яшчэ з савецкіх часоў да нас панаехалі, я так разумею, можна падлічыць, колькі іх было з расійскіх часоў, ой, з савецкіх часоў да сённяшніх дней? Ввогуле сказаў, што трэба, калі размаўляць пра расейцаў, то яшчэ пачынаць ад старавераў, так, што ў часы Великого княства Літоўскага яны селіліся ў Ветцы, і міграцыя — это такі натуральны працэс, который адбываецца з розных прычынаў. У савецкія часы гэта набыло найвялікшыя маштабы, і калі так узгадаць савецкія часы, то мы прывыклі хіба да таго, што мы казалі недзе 10% насельніцтва — это расіяне. Насамрэч, гэта лічба мянялася, і найбольшай, самы вялікі адсотак расіян у Беларусі, ён прыходзіць на 89 год, на самы конец Советского Союза. Это было 13,2%, то бок 1 342 000 чалавек. Як толькі Беларусь атрымала незалежнасць, гэты адсотак стаў зніжацца. І
Калі мы паглядзім на 2009 год, то это уже 785 тысяч человек, 8,3%, и уже в 2019 706 992 тысяч человек, 7,5%. То бок працэс асіміляцыі, працэс змяншэння колькасці расіян у Беларусі, ён адбываўся натуральным чынам. І як бы мы не бачым і сёння, калі казаць пра сацыялогію, конечно, дзякую, я не сацыолог, але ў нас у эсэнсе есть сацыялагічная група, которая кіруе вельмі вялікія і добрыя спецыялісты. Нашы апошнія даследаванні сацыялагічныя, яны паказваюць акурат тое, што карэлюецца з рэакцыяй беларусаў на жаданне расіян у медыяпрасторы жадання. Дзякуй, но не, да? Так, потому что беларусы вельмі разумныя, это как бы все бачылі ў 2020 годзе, але яны разумеюць сітуацыю, разумеюць залежнасць эканамічную ад Расіі сёння, калі і з-за санкцыі мы маем фактычна, Беларусь мае толькі рынок расійскі. Але як толькі мы пытаемся пра мову, культуру і гістарычную, не дзякуй, мы асобна. Адразу моцна бачым гэту розніцу. Там толькі 2% жадаючых быць разам з Расіяй, а далей гэта абсалютна нармальна незалежная нацыя, которая больш не гуляе ў гэтай гульні. Ну, але ж велика Россия, там табе и Владивосток с Тихим океаном, и Дагестан, и увогуле весь Кавказ, я не ведаю, там и Астрахань с гэтым таким паўночным кліматам, і там, я не ведаю, і нават чарназёмны район прыгожы. Чаго яны, Калининград, чаму яны едуць у Беларусь, чым ім тут намазана? Ну вось і тут мы бачым вялікую розніцу паміж тым, што ў інтэрнэце сёння, і па тым, што адбываецца на зямлі. Мы не бачым в реальности переезду россиян у Беларусь великого. Нават, ну, натуральна, што мы не маем зараз статыстыкі за апошнія месяцы, але казаць пра тое, што прычынай прыезду будзе менавіта блакаванне інтэрнэту, то ёсць іншыя краіны, куды расіяне едуць больш упэўнена. Гэта Казахстан, гэта Арменія, гэта Грузія, гэта Турцыя. У Беларусі ёсць разуменне ў расіян все адно, што ў Беларусі інтэрнэт моцна абмежаваны. Это розныя трошку способы контролю, але гэта не выглядае як бяспечная краіна. Тым больш, што другім чыннікам для той катэгорыі расіян, которые маглі бы паехаць, гэта з'яўляюцца нізкія заробкі. І фактычна можна казаць пра тых, которые прыязджаюць працаваць на аутсорсе ў Беларусь, але гэта, напэўна, не ліберальная частка расіян, таму што гэта не бяспечная краіна, гэта все адно, как бы так, для іх это Европа, і мы бачым яшчэ з 2014 года, і як змянілася стаўленне да Беларусі, таму што гэтыя карцінкі міра, не свіжа. Для расіян это адзіная еўрапейская краіна, у которую можна паехаць у турыстыку адпачыць. Але калі мы паглядзім на пытанне доўгатэрміновае, стратэгічна, мы не бачым хвалі, потоку плыні расіянаў, которые бы прыязджалі ў Беларусь настала. Ім гэта не прывабліва. Але ж ёсць статыстыка, што расейцы купляюць тут нерухомасць. Ці ёсць гэта доўгатэрміновым планам на прыбыццё ў Беларусі, там, не ведаю, грамадзянства ўзяць, застацца жыць заўсёды? Хадзілі такія чуткі ўвесь час, што вось кватэры ў Мінску такія не танныя, наадварот дарагія, таму што вось забяспечаныя расейцы прывозяць сваіх жон і дзяцей, купляюць кватэры, іх селяць у Мінску, а самі, значыць, вяртаюцца весці бізнес у Так, і мы бачым гэтым больш разлік інвестыцыйны. То бок яны скупляюць нерухомасць зусім збольшага не для таго, каб тут настала жыць, а таму што гэта эканамічны разлік. Актыў такі. Актыў. Таксама мы бачым, што рост коштаў на аренду кароткатэрміновую, ён ідзе больш хутка, чым рост коштаў на кватэры. Это таксама гаворыць пра тое, што людзі прыязджаюць працаваць. Адпрацавалі і паехалі. Але гэта больш эканамічны разлік. Мы не бачым такой плыні расейцаў, которые прыязджалі, скупалі, і мы не бачым ніякіх анклаваў расійскіх, так, дзе бы яны селіліся масава, это быў бы нейкі расійскі там рэгіён, там, как Крым ці Донбас, у нас такого няма. То бок і вясковыя сядзібы не скупаюць яны, да? Я маю асабістую гісторыю, там, дзе мае сваякі яшчэ на вёсцы жывуць, бо сапраўды палітыка рэжыму Лукашенко прывяла да занядбання беларускай вёскі. Так, і гэтыя аграгарадкі, і ў некаторыя вёскі паехалі расіяне. Але да чаго гэта прывяло? Да таго, што у дзень, калі выплачваюцца заробкі, працаўнікі калгасаў хадзілі з міліцэйскімі дубінкамі, таму што гэта канвертавалася ў алкагольныя там нейкія такія гісторыі, таму якасць гэтых людзей яна невысокая. Але гэта зусім іншая катэгорыя, чым тыя, пра каго мы кажам, калі гаворым пра інтэрнэт.
А давайте попробуем зрабіць вось такі зборны нейкі партрэт вось гэтага расейца ці расейкі, якія ўсё-такі, ну, якіх цікавіць пераезд у Беларусь. Чым гэта чалавек займаецца, дзе працуе, яго ўзрост, сямейны стан, там, ну і палітычныя погляды, можа быць там. Нема такога аднаго блоку. Гэта 25-40 гадоў чалавек, вельмі прагматычны, практычны, і который прыязджае менавіта з тых повадаў, пра которые мы уже размаўлялі. Гэта праца, гэта аутсорс, так, гэта інвестыцыі, і гэта зусім не нейкая адзіная такая група, которую можна было бы вельмі так цвёрда ідэнтыфікаваць, так, этнічная ці прафесіянальна. Таму такі вельмі прагматычны, практычны падыход. Гэта самая еўрапейская краіна для расейцаў, адзіная еўрапейская краіна, которая доступна для іх пасля 22-го года перадусім. Вось. Але гэта збольшага гэта праца. Такое адчуванне, што яны вот просто інстынктыўна, як называется, быццам бы ненавідзяць захад, а самі інстынктыўна бліжэй бы да захада перамясціцца. Ну гэта так. З іншага боку мы бачылі і бачым вялікі адток беларусаў з Беларусі. Пасля 20-го года по розных адзнаках, это от 600 тысяч до миллиона человек, которые выехали. Это место трэба кімсьці запомнять. И когда мы кажем про миграцию у шкале року, году, то мы все одно побачим у 24-м годзе это нават минус 3000 з нечым, то бок это негатыўны приток. У нас та дзюра, которая трапілася пасля 20-го года, она не запаўняецца. І гэта лічбы, гэта не расіяне, гэта агульная лічба ўсіх людзей, которые прыязджаюць до нас. Ну, я ведаю, што пэўны час існавала такая тэндэнцыя, што вось тыя таджыкі, узбекі, выхадцы з сярэдняй Азіі, которые прыехалі заробітчанамі ці там зарабляць гастарбайтерам, не ведаю, в Расію, пачалі перамяшчацца якраз у Беларусь. Тыя ж самыя Яндекс таксі, вось таксоўнікі, гэтыя таксоўцы, яны выхадзы адтуль, таму што, ну чаму? Таму што ім бяспечней там. Многія і сюды ўжо пераязджаюць на захад. Ну і з поводу таксама той мобілізацыі, которая адбываецца ў Расіі, я б сказаў, што больш нас хвалюе менавіта з пункту гледжання бяспекі якасць тых расіян, которые пераязджаюць. Нават не колькасць, колькасці мы не бачым. Але якасць гэта, можна сказаць, і удзельнікі агрэсіі в Украіне, так, патэнцыйна крымінальная гісторыя. Гэта люди, которые повязаны с державным бизнесом российским, со спецслужбами российскими. Это та агентура, которая все равно приезжает, потому что мы бачим эти токсичные моменты у інтэрнэце. Вось гэта больш нас непакоіць, потому что мы живем у часе, который вельмі моцна і хутка змяняецца. І ў часе, калі працэсы, которые пачаліся ў Беларусі, яны нікуды не спыніліся, калі яны працягнуцца, гэтыя людзі могуць быць для нас небяспечнымі. І гэта трэба таксама для нас разумець. І другое пытанне, гэта той трафік, который ідзе праз нас. Мы ведаем пра міграцыю, пра інструменталізацыю міграцыі і выкарыстанне іх на мяжы з Польшай і Літвой. І гэта таксама выкарыстоўваецца рознымі групамі, у тым ліку тэрарыстычнымі, як трафік агентуры людзей у Европу праз Беларусь. І частка з іх асядае ў Беларусі. Мы нават, глядзім на это месца, дзе яны акумулююцца, гэта таксама небяспечна, і яны не трапляюць у статыстыку. А вось наколькі верагодна, што такія людзі будуць замацоўвацца ў Беларусі і ўплываць на ўнутраную палітыку, моўныя пытанні, электаральныя працэсы? Ну, менавіта таму я кажу, што гэта і ёсць самае галоўнае пытанне для нас, таму што гэтыя людзі будуць, напэўна, адыграваць сваю ролю. Наколькі гэта масава з пункту гледжання электаральнага, калі мы кажам пра рэжым, который ёсць сёння, то электаральна гэта ніяк не ўплывае. У нас не звязана ўлада ад электарату. Людзі галасуюць, ніхто это не лічыць. Таму пытанне толькі ў тым, наколькі гэтыя людзі смогуць заняць тыя пазіцыі ў дзяржаўным апараце зараз і потым, каб уплываць на прыняццё рашэнняў. У тым ліку умоўным пытанне, тому што зразумела, што это людзі не размаўляюць па-беларуску. І Беларусь таксама, трэба разумець, для многіх з іх прывабна тым, што тут расійскамоўнае асяроддзе і школа для дзяцей. Так? То есть дзеці прыязджаюць і ідуць у расійскамоўную школу. Так, гэта іх прываблівае. Вось, гэтыя пытанні могуць быць потым праблематычнымі, але ў адрозненні
ад нашых суседзяў у краінах Балтыі. Я лічу, што на гэты момант у нас і такой вялікай пагрозы няма, то бок у нас няма вялікай колькасці расійскай меншасці, асіміляцыйныя працэсы ідуць вельмі хутка. Я нават ведаю шмат з тых расіян, которые я ведаю, которые прыязджалі ў Беларусь, для іх это было адкрыццё Европы. То бок гэтыя людзі хутчэй нават успрымаюць некаторыя Беларусь як Беларусь, чым нават некаторыя беларусы. Давайте падсумоўваючы нашу беседу, як бы адным сказам, вось дайце адказ на маё пытанне. Дык ўсё-такі беларусам ёсць чаго хвалявацца ці не вось наконт расіян? Беларусаў заўсёды ёсць што хвалявацца. І гэта добра, што беларусы хвалююцца, таму што калі беларусы хвалююцца, то хвалюецца ўсё асяроддзе вакол, і хай гэта хваляванне конвертуецца нарэшце ў транзіт, у нашу нармальную Беларусь, которая павінна быць сукцэс-сторы. Так што хвалявацца это добра. Спадар Владимир, адказвае на маё пытанне, у мяне ў галаве такое, мы будзем хвалямі. Прывет, гурт Няміга. З намі быў Владимир Кобец, наш калега, который назірае шмат за тым, што адбываецца ў Беларусі. Гэта дырэктар міжнароднай экспертнай сеткі Айсанс. І мы вялікі дзякуй кажам. Дзякуй вялікі, спадар Владимир. Будзем чакаць з новымі прычынамі хвалявацца ці не хвалявацца ў нашай праграме. Дзякуй, што ўсё нам растлумачылі. А мне здаецца, надышоў час чытаць вашыя каментары. Але спачатку давайте паглядзім, якія меркаванні пра Дзень волі мы ўжо сабралі. Святкуем Дзень волі. Вельмі асаблівае свята не толькі для мяне, а я ўпэўненая, што для ўсіх беларусаў гэта дзень, калі мы усвядомілі сябе як нацыя. На жаль, нам прыходзіцца захищаць нашу нацыю ўжо на працягу стагоддзяў, і я вельмі ганаруся беларусамі, што нават у такія складаныя цяжкія часы беларусы не апускаюць рук, і я спадзяюся убачыць шматлікіх беларусаў на дні волі у кожных гарадах розных краін, і я вельмі ўдзячная за тое, што нягледзячы на просты шлях вы працягваеце святкаваць, працягваеце расказваць пра Беларусь і не забываць пра нашу родную краіну. Дзякуй вам усім. Дзень волі – гэта той дзень, які нагадвае нам, хто мы ёсць такія. Што мы асобны народ са сваёй уласнай краінай, са сваім уласным гістарычным лёсам, які адрозніваецца ад лёсу іншых народаў. Гэта той дзень, які дапамагае нам не растварыцца сярод суседзяў і памятаць, што мы беларусы. Жудасныя апошнія карцінкі, але мы спадзяемся, ўсё будзе святлей, чысцей, і свята Дзень волі будзе з намі ў нашых сэрцах назаўсёды. Мы пытаем сёння якраз пра Дзень волі. Вось што, як вы думаеце, як вы будзеце, як называецца, святкаваць? Пішыце пра гэта ў нашых каментарах. Да, пішыце ўвогуле, ці будзеце ўвогуле святкаваць гэта свята для вас таксама, таму што некаторыя адрываюцца ад каранёў, забываецца, но мы памятаем, па гэтаму нам цікава. Пішыце вашыя каментары. Што пішуць? Пішуць, ведаеце, вось некалькі тут рэакцый было на апошнюю тэму пра расейцаў, вельмі мне спадабаліся каментары. Такі вельмі праўдзівыя. Давай. Тут нам вось пішуць: расейцы загадзілі сваю краіну, цяпер едуць да нас. Гэта жах, хутка ў нас, як у Рашы, ўсё будзе ў брудзе. Я вось... Штосьці ў гэтым ёсць, але я спадзяюся, што яны не даедуць ўсё ж такі. Вось. Ну і вельмі шмат каментароў было пра Кацярыну, пра размову з Кацярынай. Людзі вельмі рады былі яе пабачыць, вось пішуць: Кацюша, нарэшце, абдымаю, цалую, дачакаліся. Спадзяюся, памятаеш пра нашу умову о спатканні. Каця, ты найлепшая. Гэта піша Анна Скрыхан нейкая.
мы со Светой выглядели на Катю, и як яна сышла, мы поделились ураженными, что вот яна сядзіць, а ад ей святлу нейкае. Так, Чысціня такая, як Беларусь. Так, людзі, дарэчы, пра гэта таксама пісалі ў каментарах, што вельмі светлы чалавек, што вось прямо адчуваецца гэтая энергетыка. Не захавала на 5,5 гадоў забралі жыцця, а яна вось гэта ніякай крыўды няма, наоборот, такая высокая духоўнасць. Дзякуй Богу. Вось, Вожык Патрыёт піша: калі бачыш Кацярыну, то проста вяртаешся ў той дзень, калі плошча перамен стала цэнтрам Беларусі. Вожачак, мы салідарныя з табой. Ось, не магу вачэй адарваць ад Кацярыны, неверагодная, вельмі рада, што нарэшце на волі. Праз некаторы час мы вернемся да каментароў. Сандра, пішыце, калі вам бяспечна, не забывайце ставіць падабайкі, нам гэта вельмі важна. Пішыце, як будзеце святкаваць Дзень волі. Увогуле пішыце, каментуйце, што хочаце, асабліва каментуйце тое, што бачылі у нас у праграме. А мы прапануем пару хвілінаў добрай музыкі. Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів, усміхнена, врятована. Небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Ніжна, грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена, небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Та кинжал не здолає її
У эфіры раніца з Белсатам, нядзельны эфір. З вами вядуць Анатоль Шыравель і Святлана Зеленковская. І мы працягваем абмяркоўваць навіны мінулага тыдня. І перад тым, як да нас завітае новы госць, з якім мы пагаворым пра забарону на продаж піва з варожых краінаў, давайце згадаем адну вялікую беларускую праблему. Каго якую? Беларусь больше не займае першае месца ў свеце па колькасці выпітага алкаголю. Здавалася б, добрая навіна, але не спяшайцеся адкрываць шампанскае. Мы ўсё яшчэ ў вышэйшай лізе, а гэты кубак далёка не залаты. Сёння сярэдні беларус, паводле дадзеных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, асвойвае 11,6 літры чыстага спірту ў год. Што гэта азначае ў рэальнасці? Уявіце сабе кошык, у якім ляжаць каля 60 бутэлек гарэлкі. Менавіта столькі выпівае кожны дарослы жыхар краіны штогод. Мы сышлі ад шакавальных 17 літраў на кожнага старэйшага за 15 гадоў у краіне, якія былі 10 гадоў таму, але стабільна трымаемся ў топ-25 самых пітушчых нацый планеты. Хто ж галоўныя канкурэнты ў гэтым сумным рэйтынгу? Мы знаходзімся ў самым эпіцэнтры так званага гарэлачнага пояса. Наперадзе нас суседзі з Балтыі. Латвія з 13 літрамі і Літва. Польшча дыша нам у спіну з амаль такімі ж паказчыкамі. Цікава, што Расія і Украіна афіцыйна п'юць менш за нас, але эксперты ААН намякаюць. Там занадта шмат шэрага алкаголю, які проста не трапляе ў справаздачы. Але праблема не ў рэйтынгах, а ў наступствах. Беларусь застаецца краінаю з небяспечнай мадэллю спажывання. Мы аддаем перавагу моцным напоям, а не віну ці піву. Для нацыі гэта каштуе вельмі дорага. Кожная 10-я смерць у нашай краіне так ці інакш звязана з алкаголем. Гэта не толькі разбураныя сем'і, але і велізарная дзірка ў бюджэце праз ДТЗ, праз траўмы на вытворчасці і хваробы сэрца. Беларусь паступова цверазее, і гэта факт. Мы вучымся адпачываць без градусу, але пакуль алкаголь застаецца адным з галоўных ворагаў нашага здароўя. Ці здолеем мы выйсці з гэтага рэйтынгу зусім, залежыць ад кожнага з нас. Недавно з'явілася навіна пра тое, што ў Беларусі забароняць продаж піва з несяброўскіх краінаў. Ну і на першы погляд навіна нават трохі кур'ёзная. У Беларусі ўжо так часта шмат чаго забаранялі, што мы перасталі ўздзіўляцца гэтым новым забаронам. Але ж якія ў гэтай забароны могуць быць наступствы? Мы паразважаем пра гэта з Алексеем Жукавым, рэдактарам reform.news. Алексей, добрай раніцы. Так, ну я лічу, што пачынаць нядзельную раніцу з піва – гэта такая прыкмета, што, напэўна, трэба мяняць лад жыцця. Закончым тортиком. Так что заставайтеся з намі, будзе яшчэ тортик. Так, хацела запытацца ўвогуле, адкуль растуць ногі такой забароны на імпартнае піва з варожых краінаў. Навошта гэта робіцца? Ну, глядзіце, найперш, гэта не такая ўжо навіна, бо піва ў гэтым пераліку забароненых тавараў з несяброўскіх краін, яно з'явілася з 1 студзеня. Там была прынятая новая пастанова па гэтым харчовым эмбарга. І ўвогуле гісторыя сягае ў 21 год, калі пасля гісторыі з Ryanair пачалі ўводзіць такія больш-менш балючыя санкцыі. Вось у снежні 21 года урад на чале з Галоўчынкам прыняў такую пастанову па ўзору расійскім. У 2014 годзе, памятаеце, яны ўвялі гэтае харчовае эмбарга. Вось у Беларусі таксама зрабілі тое ж самае. І пасля гэтая пастанова некалькі разоў мянялася, там адныя тавары адтуль прыбіралі, напрыклад, яблыкі ў міжсезонне, а іншыя тавары туды дадавалі. І вось у 23 годзе з'явіліся асобныя спісы для Літвы, Латвіі, Польшчы, і туды патрапіла піва. Таму піва з Літвы, Латвіі, Польшчы і з Чэхіі, яны з 23-24 года яго ўжо няма. І вось калі яны рабілі новую пастанову, перазапускалі гэтае эмбарга, то яны тады дадалі, што піва будзе забаронена з усіх краінаў, якія знаходзяцца ў гэтым несяброўскім спісе. Ну, я, прызнацца, вельмі здзівіўся, што яны нешта там забараняюць. Я думаю, яно ўжо даўно ўсё забаронена, і ў Мінску проста прымітыўна няма дзе купіць гэтага імпартнага піва, і пагэтаму, напэўна, зрабілі такое, типа, яго няма не таму, што яны не пускаюць, а мы забаранілі. Не, на самой справе піва імпартнае ў Мінску ёсць, і, напрыклад, з півам з некаторых краінаў там нават было лепш, чым у Варшаве. Бо, напрыклад, з брытанскім півам яго было б, напэўна, прасцей імпартаваць, таму там больш разнастайны быў асартымент.
У Беларусі дзяржава добра зарабляе на танным алкаголі. А можа, гэта зараз такая спроба заняць прыбытковую нішу, забарона гэтага піва? Ну, цяжка сказаць наконт заняць нішу, бо трэба сказаць, што адсотак вось гэтага піва менавіта з несяброўскіх краін ён у 21 годзе, а тады была апошняя нармальная статыстыка па Беларусі, калі ўсе дадзеныя былі з Беларусі, так, яго доля складала там 3-5% да ўсяго аб'ёма рэалізацыі ў Беларусі праз гандаль. У мінулым годзе дадзеных такіх агульных няма, але можна там пашукаць, і вось, скажем так, увогуле спажыванне піва за гэтыя 5 гадоў яно змяншалася ў Беларусі, і ў мінулым годзе склала там 402 мільёны літраў. За ўвесь год гэта была рэалізацыя праз гандаль. І вось імпартнай статыстыкі няма, колькі ў Беларусь завозілі, але вядома, напрыклад, з расійскіх дадзеных, што ў Беларусь расейцы накіравалі прыкладна 60 мільёнаў літраў піва. Гэта, дарэчы, менш, чым у 21 годзе, калі яго было 110. Так? І вось цікавыя дадзеныя ёсць у Еўрастата. Так? У Еўрастата у мінулым годзе адбыўся нейкі вельмі рэзкі рост паставак піва з Еўразвязу ў Беларусь. То бок з 21 по 24 год там было прыкладна 10, 11, 12, 13 мільёнаў літраў, а ў мінулым годзе адразу атрымалася, што з Еўрастат экспартавалі ў Беларусь 70 мільёнаў літраў піва. Так? І самае цікавае, што па статыстыцы гэта збольшага піва з тых краін, з якіх яго ўжо нельга пастаўляць у Беларусь з 23-24 года. Мабыць, у гэтага піва лёс, як у крэветак беларускіх. Ну, можа быць. Але ўсё роўна, там ёсць яшчэ і павелічэнне піва з Германіі, з Гішпаніі. Ну і можа быць, так сталася, што ў мінулым годзе вось гэтая доля піва імпартнага з несяброўскіх краінаў, яна, напрыклад, павялічвалася з тых 3-5%, напрыклад, до 80%. Так? І вось калі стала гэта 8-10%, там каля 30 мільёнаў літраў піва, то, магчыма, ва ўрадзе заўважылі, што а тут з'явілася гэтае піва, а яны ж там воююць за долю беларускіх тавараў на паліцы, і таму вырашылі, а у нас ёсць такі выдатны інструмент, і ён ўжо працуе вось з краінамі-суседзямі, то давайте мы ўсё гэтае піва і забаронім. І да 1 красавіка быў такі пераходны перыяд, калі піва з Чэхіі, Латвіі, Эстонії, Літвы і Польшчы ўжо не павінна было быць на беларускім рынку, але вось піва з іншых краінаў, ім яшчэ можна было гандляваць, і вось з 1 красавіка гэты гандаль забаронены. Я чамусьці так у фантазіях сваіх уявіў, што вось так з'явіўся Mac.by, так з'явяцца Guinness By там, і гэтак далей. Калі сур'ёзна, ці магчымы нейкія брэнды вось выпускаць у Беларусі? Слухайце, ну але гэта ўжо ёсць, бо шмат якія знакамітыя такія папулярныя брэнды, яны і раней выпускаліся ў Беларусі па ліцэнзіі. Я нават зараз не ведаю, як з гэтым, але вядома, што яны таксама выпускаліся ў Расіі, і частка таго расійскага піва, што да нас прыязджала яшчэ ў тыя гады, гэта было піва не з расійскай маркай, не з расійскім брэндам, гэта былі таксама ўсе тыя чэшскія брэнды, і гэтыя брэнды, некаторыя, калі у Расіі захавалася ліцэнзія, яны арыгінальныя, але там з'явіліся зараз яшчэ такія брэнды расійскія, якія напісаны кшталту гэтага Абібаса, напрыклад. Калі ён амаль... То бок не козел, а будзе козлел. Не, з гэтым там усё добра, але там ёсць такая, я бачыў, такое цікавае піва, кшталту Крушовец, але чамусьці напісана кірыліцай і яшчэ з нейкім умляўтам над О. Ну, можна парадавацца толькі, што не гэтымі самымі, не іерогліфамі. Але вот, а як тэхнічна? Ну, атрымліваюцца гэта ж варожыя брэнды. То бок, і што, і варожыя брэнды выпушчаны ў Расіі тоже будуць лічыцца варожымі? У гэтай пастанове там увогуле ёсць адзіны код номенклатуры 2203, і гэта пазначае толькі паходжанне піва. То бок, і нават яшчэ больш скажу, у той пастанове няма безалкагольнага піва, бо безалкагольнае піва, яно праходзіць праз мытню пад іншым кодам. То бок, калі, напрыклад, півавары ў Варшаве зробяць жыгулёўскае ці крыніцу, не ўдасца ўвесці ў Беларусь, да? Справа не ў брэндах, а ў паходжанні. Справа не ў брэндах, а ў гэтым самым.
паходжання. А як забарона на імпорт піва несяброўскіх краінаў можа паўплываць на працу беларускіх заводаў і на іх асартымент? Ну, гэта ўсё залежыць ад таго, якая сапраўдная была доля на беларускім рынку. Калі гэта 3-5%, то, вядома ж, асабліва там нішто не зменіцца. Калі гэта было вось у мінулым годзе 10%, то, магчыма, беларускія бровары нешта атрымаюць да сваёй долі, так, можа павялічыць там збыт, а можа наадварот, туды прыедзе піва, больш прыедзе піва з Расіі, альбо нават з якіх-небудзь там экзатычных краінаў, так, якія не ўваходзяць у гэтую забарону. Ну, так можна памеркаваць, што ёсць падстава для беларускіх бровараў увесці нейкія новыя гатункі, якія будуць займаць гэтую нішу, там, напрыклад, зрабіць якіх-небудзь там чэшскі пільзнер, такі новы гатунак, зрабіць яго больш лепшым, альбо вось пашырыць гэтыя так званыя крафтавыя лінейкі, якія таксама ёсць у Беларусі, у кожнага бровара, і, магчыма, яны гэта зробяць. Магчыма, не, я мяркую, што яны будуць арыентавацца на рынак, на спажыўца. Я неяк прапусціў наша бяседзе. Ты казаў пра імпарт піва, але вось пра спажыванне. Ці з'яўляюцца беларусы піўнымі патрыётамі? Ці вось любяць яны толькі сваё, ці ўсё-такі на самай справе імпартныя бренды займалі вялікую частку рынка? Спажывання якраз. Калі так паглядзець, то, напэўна, доля імпартнага піва ў спажыванні яна была не такая маленькая. То есть гэта было там агулам магло дасягаць там 20-30%. Бо яшчэ калісьці было украінскае піва, якое таксама ехала ў Беларусі, было даволі папулярнае. Вось у тым 21 годзе 19 мільёнаў літраў, гэта 7-я частка ўсяго імпарту, гэта была менавіта украінскае піва. Спадзяюся, што будзе развівацца піўны турызм, будуць ехаць за украінскім півам у Польшчу. Ну, дзякуй вялікі, Алексей. Дзякуй вялікі за размову. Нагадаю, пра магчымыя наступствы забароны імпартнага піва мы размаўлялі з рэдактарам Reform.News Алексеем Жуковым. Дзякуй вялікі за размову. То да мяне я працягваў бы пра піва з раніцы размаўляць, але вось героі наступнага матэрыяла зрабілі піва культурным фенаменам, але толькі адзін дзень на год. Як святкавалі Дзень Святога Патрыка у нашым наступным матэрыяле. Ой. У свеце адзначылі Дзень Святога Патрыка. Свята, калі людзі апранаюцца ў зялёнае, п'юць зялёнае піва, успамінаюць легенды пра лепрыконаў і магію кельцкай традыцыі. А ў Чыкага нават раку фарбуюць у гэты святочны колер. Галоўныя падзеі адбыліся ў Дубліне. Больш за 3000 удзельнікаў, дзесяткі платформаў, вулічныя тэатры, музыка і танцы. Усё ў адным вялікім шэсці, якое сабрала каля 500 000 гледачоў. Свята шырока адзначылі і ў іншых краінах. У Бостоне, Нью-Йорку і Лондоне прайшлі маштабныя парады, а славутае збудаванне па ўсім свеце пацвяцілі зялёным. Сам дзень прысвечаны святому Патрыку, апекуну Ірландыі. Паводле легенды, ён прынёс хрысціянства на востраў і тлумачыў ідэю Святой Троіцы з дапамогай трылісніка. Таму менавіта ён лічыцца галоўным сімвалам свята і ўсёй Ірландыі. З цягам часу гэтае рэлігійнае свята ператварылася у вялікі сусветны фестываль пра культуру, традыцыі, весялосць і піва. А вы паспелі адзначыць гэты зялёны дзень? На поўначы Японіі пачаўся сезон, якога чакаюць і рыбакі, і гурманы. У рэгіёне Хоккайдо стартаваў збор марскіх грабеньчыкаў, аднаго з самых каштоўных морапрадуктаў краіны. Рыбакі выходзяць у мора, здабываюць малюскаў і прывозяць улоў у бліжэйшы порт Ваканай, дзе яго ўжо разгружаюць і адпраўляюць на продаж. Халодная вада ў гэтым рэгіёне лічыцца ідэальнай для грабеньчыкаў, таму яны тут асабліва делікатныя і салодкія на смак. Але сёлета сезон пачынаецца няпроста. Уловы скараціліся праз павышэнне тэмпературы вады і недахоп планктону, якім кормяцца малюскі. Мы зробім усё, каб здабыць грабеньчыкі найвышэйшай якасці, нават калі іх стала менш. Спадзяюся, людзі ацэняць гэты делікатэс. Сёлета сезон здабычы марскіх грабеньчыкаў будзе доўжыцца да восені.
У Парыжы аматарам вострых адчуванняў прапанавалі незвычайны досвед – прайсціся па падвесным мосце ўнутры Эйфелевай вежы. Канструкцыя сеткі і трусаў нацягнутая паміж яе апорамі і літаральна вісіць у паветры. Яе вышыня каля 60 метраў. Турысты асцярожна ступаюць па ахійскай паверхні, спыняюцца, каб паглядзець уніз і адначасова перамагчы страх. Гэта мой першы такі досвед. Унікальна і вельмі страшна. Хтосьці, наадварот, атрымлівае асалоду ад вышыні. Я не баюся. Я пілот. Мне падабаецца вышыня. Падвесны мост адкрылі, каб прыцягнуць наведнікаў у ціхі сезон. І, як кажуць арганізатары, галоўная задача не проста паказаць Парыж зверху, а падарыць эмоцыі. Вітаю, сябры! З вами рубрика «Раніца на стылі». Натуральна, мы з вами не маглі абмінуць чырвонага дыванка «Оскар». Па-першае, гэта фінал марафону прэміяй і намінацыяў за мінулы год, але адначасова і кульмінацыя і ў тым ліку ў дачыненні таго, як былі апранутыя зоркі. Па-другое, сёння ўжо відавочна, што чырвоны дыванок – гэта самастойная сацыяльна-культурная з'ява, якая мае моцны ўплыў з пункту гледжання іміджу, піяру, маркетынгу, а таксама пазнавальнасці. Бо ад таго, як зорка выглядае на чырвоным дыванку, залежыць, як доўга яе будуць узгадваць у сацсетках і медыа. Па-трэцяе, сёння на чырвоных дыванках адбываецца спаборніцтва стылістаў і модных дамоў за права апранаць не толькі як мага больш зорак, але і зорак самага высокага ўзроўню. І відавочна, сёлета ў групавым заліку лідыруюць Dior і Chanel, а даганяюць іх Givenchy і Louis Vuitton. Па-чацвёртае, чырвоныя дыванкі – гэта люстэрка таго, якія тэндэнцыі сёння самыя актуальныя ў модзе і на самым высокім узроўні. Давайце паглядзім і адзначым, што пануе на дыванку люксавы мінімалізм. Гэта не пра дорага-багата, а дзе на першым месцы якасць матэрыялаў і крою, і павінна складвацца ўражанне, што вобразы чалавек ствараліся адно для аднаго. І, можа, нават не могуць адно без аднаго існаваць. Улічваючы гэта, прапаную сёння разглядзець не найлепшыя вобразы, іх было зашмат, а найгоршыя або няўдалы. Першы вобраз, давайте паглядзім, мы бачым, што тут было ўсё прыгожае адразу. Тут былі і стразы, і кветачкі, і пер'е, і рушы, і, здаецца, гэты вобраз быў нібы з серыяла «Брыджытаны». Але зараз мы бачым, што вось такі вобраз, дзе не атрымаліся прапорцыі і за вялікі верх, які не камплементарна згуляў з формамі самой актрысы, павінен быў быць разбаўлены нейкай такой спаднічкай а-ля пачка. Але, на жаль, не атрымалася. Наступны лук давайте паглядзім таксама, які быў таксама сапраўды трошкі дзіўны і зноў жа такі не атрымаліся добрыя прапорцыі. Вось яно, мы бачым, што нібыта нейкая пачварына, махнатая, белая, нібыта вылазіць з-пад сукенкі. І тут мы бачым, што мэч актрысы і сукенкі вобраза, на жаль, не адбыўся. Ну і яшчэ хацелася б таксама сказаць, што ўсё ж такі назіраць за гэтай з'явай неверагодна прыемна. І я абяцаю, што буду заўжды гэта рабіць для вас і прыносіць самыя цікавыя навіны з чырвоных дыванкоў і увогуле з міру моды. Што спадабалася вам больш за ўсё, пішыце ў каментарах. Ну, а зараз, мне здаецца, вельмі важна працягнуць размову аб сусветным кінематографе і у тым ліку пра беларускае кіно. Бо там таксама увесь час нешта адбываецца. Давайце глядзець. BFN – это белорусская сетка фильммейкеров. В первый раз мы собрались в 2022 году, и за последние 4 года мы кое-что смогли успеть. Проблема в том, что у нас нет проблем. Проблема в том, что, как сказала Леня, я позволю себе перефразировать, мы здесь делаем невозможных возможными. Мы провели одну конференцию, 3 баркэмпа. Мы организовали киноинкубатор микробюджетного кино, в рамках которого помогли 2 авторам закончить свои дебютные полнометражные художественные фильмы.
Мы открыли телеграм-канал Pitching Buddy, на котором публикуются финансовые возможности для фильммейкеров. Мы регулярно участвовали в фестивалях, оказывали поддержку фильммейкерам, продюсерскую, промоутерскую. И самое главное, что, мне кажется, мы достигли создания комьюнити, сообщества, суполки фильммейкеров, которые помогают друг другу не только на площадке во время проектов, но и в жизни. Можно похлопать? Баркэмп – это такая форма организации мероприятий, которую мы подсмотрели у наших IT-коллег. Программа формируется не организаторами, а самими участниками. В этой программе будет разбираться самый успешный кейс белорусского независимого кинематографа. Это фильм Юрия Семашко «Лебединая песня» Федора Озерова. Как зовут? Федя. Федя. Федор. Хорошее славянское имя. Молодец. Это в истории белорусского кино. Это первый художественный фильм, премьера которого состоялась на Берлинале. А одновременно мы раскроем этот кейс, как это удалось достичь, какие были сложности, какие сложности остались, а какие мы смогли преодолеть. Нескончаемая боль. И в качестве звезды нашего баркэмпа на третий день будет интервью или дискуссия с Сергеем Лазницей. Этот, как бы, наверное, может, даже мастер-класс называется «Шлях автора». Особенность Сергея Лазницы в том, что он как фильммейкер состоялся без поддержки домашнего кинематографа, то есть без поддержки российского или там, украинского кинематографа. Он всегда был сам по себе, он добивался результата вопреки обстоятельствам, и мы хотим с ним поговорить по душам, на грани откровенности о том, как это работает и что мы можем из этого подчеркнуть. Зычым поспеху беларускім кінематаграфістам ува ўсіх накірунках. Вельмі чакаем новых фільмах. Мы чакаем, вы здымайце. Здаецца, тут галоўна рабіць сваю справу, не гледзячы ні на што. І побач з намі госця, якая таксама ідзе за сваёй марай і шмат чаго дасягнула. Побач з намі кандытарка Валерыя з вельмі цікавай асабістай гісторыяй. І гляньце, які торт яна нам прывезла. Паглядзіце. Боже, якое шчасце. Вітаем вас, Валерыя, ў нашай студыі. Вельмі рады вас бачыць. Скажите, калі ласка, а як вы пачалі займацца кандытарствам? Ці насамрэч была нейкая прафесійная адукацыя? Студэнтка кулінарнага тэхніку. Не, ввогуле не. Гэта ввогуле цікавая гісторыя. Бо я вучылася на фельчара-акушэра. Обана. Так. Гэта побач з тортамі, пэўна. Але пачала займацца тортамі я яшчэ да гэтага, у 17 гадоў, калі была ў 11 класе школы. Вось, так што вызначыла я прафесію яшчэ да таго, каб пайти вучыцца. І ввогуле я не вучылася на гэта. Гэта была такая моя, ну, як бы аддушына, такая, вельмі мне гэта было... Ну так, я заўжды так люблю як бы творчае штосьці займацца з дзяцінства. Я там і танцавала, і спрабавала там штосьці пець, і мела шмат заняцій такіх. Вось. І торты, ну гэта раптам так атрымалася, бо першы мой торт не торт, гэта была ввогуле шарлотка, такая уданая па рэцэпту з інтэрнэту. Вось, я просто прыйшла са школы, і мне вот просто попаўся такі рэцэпт, яна называлася «Шарлотка 3 стакана». Так, вельмі цікавы рэцэпт, і я так подумала сабе, што... Стакан мукі, стакан цукру, стакан... Так, стакан манкі. А яблокі. І яблокі. Вось, і я зрабіла яе, і яна ў мяне выйшла. І я подумала, што гэта вельмі цікава, што я штосьці таке зарабіла сваімі рукамі, і я магу яшчэ што-нибудь паспрабаваць. Вышла шарлотка такая: Валера, кидай медицину, ідзі з пячы. На самой справе як вообще было? Як было? Хто паўплываў? Па-першае, хто настаяў, каб пашла вучыцца не на кандытара, а на медыка, а па-другое, як
гэта адбываецца, чалавек вучыўся, а потом такі, буду печь торты. І кінулі медыцыну. Не кінула, давучылася і працавала 3 гады. Вось, так што не кінула. Але так, ну, гэта быў такі сямейны савет, можна сказаць, таму што я хварэю на цукровы дыябет. Вось. І як бы пойсці в медыцыну, гэта было такі выхад для таго, каб, ну, заўжды штосьці мець, бо, ведаеце, я захварэла яшчэ 23 года таму. 24, то есть такі был стан, ну, вельмі, як бы, ну, просто нічога не было. Вось, і мама, і бабуля, якія мне вельмі дапамагалі, якія мяне глядзелі, яны, ну, гаварылі, што вот, если пойдзеш у медыцыну, тады у цябе ўсё будзе. Ну, хоцяж бы там якась... Ну, не інсулін, які шприц. Ну, інсулін, так. Хоч нешта з работы вынесла. Знаёмства ў медыцыне, ну, штосьці такое, і гэта можа выратаваць. Вось. Таму я пайшла ў медыцыну, так. Ну, і адпрацавала, чэсна, адвучылася, адпрацавала 3 гады. Вось. Ну, і потым я так падумала, што гэта ввогуле не маё. Я вельмі люблю дапамагаць людзям, вельмі. Але, ну, гэта на мяне дрэнна ўплывала. Вот. Вось просто, што я не чула сабе. Высмоктвала, пэўна, ўсе сілы гэта праца, правда? А гэта, пэўна, праца сілы аднаўляе. Дарэчы, пра сілы. Я пачуў, дыябетык, да? Значыць, ну, ведаю, гэта ад некаторых крыніц ведаю. Атрымліваецца, цукар забаронены. Дык а як тады кандытар і цукар? Як рабіць? Можа, нешта прыдумалі для хворых шарлотку, на каб дыябет? выйшла, і не пакаштаваць. Ну, ведаеце, як бы заўжды такая ёсць мысль у ўсіх людзей, што если ты диабетик, то ты не можешь ввогуле, не знаю, стаять за километр до тортаў ці якісь там сладости і... І перасякацца. Но так, нават не дыхаць вакол іх. Вось. І гэта на самой справе мне дапамагло. То, что я стала кондитером, я могла есть десерты без контролю. Вось просто есть. И цукор тогда не дзейнічае, да? Як без контроля есі? Не, но цукор, он же повышается. Так, і гэта на маё здароўе вельмі дрэнна ўплывала. А поскольку мне заўжды забаранялі гэта есть, ну так, як бы ў меру, але, но, хацелася яшчэ, а яшчэ я была дзіцём. Ну, от 5 лет я хварэю на дыябет. Вось, і калі я была дзіцём, ну, конечно, хочется там цукерочку якусь там схапіць, так? Но, і калі, напрыклад, дазваляюць только одну цукерку, вось, вагуле одну цукерку на дзень. Для дзіцёнка гэта, ну... Страшно. Вось, і я пачала без контролю так есть, і кандытарка мне дапамагла, таму што я пачала прафесійна, з такога прафесійнага погляду глядзець на дэсерты. То я уже, напрыклад, если там штосьці такія хімознае, знаете, такія, то я могу попросту, ну, сказаць не. Адмовіцца так і сказаць, што мне гэта не цікава, што я гэта есці не буду. А тут цукар ці ёсць у гэтым тортику? Так. Тут ёсць. І я вагуле ем цукар. Я ем усё. Ем всё, але я ўжо, ну, знаю меру. Ага, то ёсць нормат. Ну, зразумела, мы таксама пра гэта чулі. Распавядзіце нам пра гэты тортик. Так, такі прыгожы, што тут намалявана і чаму менавіта гэтым намалявана, і што ў складзе, і хацелася б, напэўна, паспрабаваць яго, паштаваць. Хочаш з'есці? Я ўжо сяджу, я разумею, што мяне ўжо поўны родственны, да. Дык што там з гэтым тортиком? Пра гэты тортик. Ну, я хочу пачаць з таго, што я з Палесі, я з Гомелю. Вось, і таму я як бы хацела зрабіць штосьці такое з тых краёў, так, как бы нагадвала дом. Вось, таму тут такая прыродная тэматыка, тут такі мох, тут такі, гэта таксама... Курган нейкі? А мох з чаго зроблены? Гэта бісквіт. Так. Гэта я вагуле заўважыла гэту ілюстрацыю на Пінтэрэсце. Я не ведаю, я спрабавала знайсці аўтара, але, ну, нема аўтара, можа, хтосьці знае. Вось, і я калі
як бы ведаеце, як яно бывае, што я, напрыклад, штосьці прыгожае замечу, і ў мяне ўжо ідзе такі поток як бы творчасці. Вось. І я прыдумала гэты торт. Ён вельмі цікава у начынкі. Там шоколад з грибамі. Чакайце. Як гэта можна так? Сапраўдна грибы там? Так, сапраўдна грибы. І ў разрэзе будуць, разрэжам там банка з грибамі. Яны не будуць цалкам там, але гэта такі крэм на базе як бы шоколаду, слівак і грибоў. А што дае выкарыстанне грибоў? Гэта вельмі такое цікавае спалучэнне смакаў. В агуле ёсць такая гісторыя ў мяне пра гэтае спалучэнне. Я яшчэ ў Гомелі ў году 2017 хіба спрабавала гэта зрабіць, і я рабіла такія цукеркі-труфлі. Вось. І яны таксама былі з шакаладам і з грибамі. І ўсе баяліся, вельмі баяліся гэта каштаваць. В агуле, таму што выбіралі якія-небудзь такія смакі класічныя, тыпу там трускавка за слівкамі, што-то такое. Вось. І я спрабавала зрабіць такі грыбы з шакаладам, і людзі вельмі баяліся і падыходзілі так нясмела. Валерія, а мы не боимся. А мы не боимся, будем создавать. Давай нам, может, отщипни по кавалочку. Ну, давайте. Я то сам не ризикну його. Там і нейкий нож є, і лопат. Ну, так. Я спочатку свеці собі вже, ладно. Тільки невеликі, мне так. Я дуже, одразу дуже. Волкова. А можна їй з гэтага половинку і мне половинку. Боже, Света, тобі самое пригожее з мохом. З мохом. Я мох люблю. Ну і мені щепнуть трохи там з бачка якого-небудь. Спілкуємося мохом. Боже мой, як гэта цікаво виглядає. Так, а там ще є лопатка, може, ще можна. Ага. Помагчи капні. Ну і що, Света, ти відчуваєш там? Де там гриби? Як смачно. А гэта з інтэрнэта недзе рэцэпце, гэта аўтарская? Самі придумали, аўтарства ваше? Так, я працую як шэф цукерні. Вось яшчэ пачала гэта ў Менску. Вельмі смачно. Дякуй. А ты чуешь ты грибы? Что-то не могу понять, но я чувствую какое-то такое счастье, что у меня аж слеза прилась звуком. Вельмі смачно. А я, до речі, трошки чую. Не знаю, я б сказав, що це торт трюфельний такий, Ну так, нагадує такий смак трюфельний, але трюфель з шоколадом, то вже такий класичний смак. Я сподівався на смак машльонка з цибулею, ну чомусь тільки. Балуючи ви нас, як же смачно бути свядовцем. Вось, я сама придумываю все рецептуры, то бок усе там такія... Я, напрыклад, яшчэ маю макарон з пралінэ з грэчкі. Секунду. Только что у шлейфе таким пошлявкуща такого, да? Вот я чую боровичок, потому что сказала, может быть, это я себе внушаю, як бы, да, но... А в яких країнах які смаки увогуле популярны? Что где, вот, не знаю, там, торт с чалёткой, там, торт ну, на самой справе. А якія, вот, где? Есть на самой справе у нас такие, во всех странах, такие больше популярные, такие классичные смаки. Але у меня была, на початку моей працы была такая миссия, я лічу, что мы маем, ну, як бы такие... Я могу сказать, что мы маем такие, як бы, наприклад, слух і зрок, да? Мы их развиваем, мы праз гэта чуем мир. Але смак гэта таксама такі, як бы, спосаб пачуцця свята. Вось, і яго таксама трэба распрацоўваць, яго таксама трэба пашыраць. І тады мы, як бы, по-другому ўспрымаем мир. Вось. І я заўжды так, як бы, за тое, каб рабіць штосьці такое некласычнае, но і я вельмі рада, што я магу для вас такое зрабіць. Дякую вялікі. Настолько нам дагадзіла, што я б уже заканчивал бы программу и ішоў бы есці торта, но у нас шмат пытанняў ще на самой справе. Да. Я хотела запытацца, а вось чым розніца смакі, напрыклад, у Беларусі і ў Польшчы? Якая розніца? Што выбіраюць там і што выбіраюць
тут? Наприклад, що в Варшаві і в Мінську? Насамрэч, мы маем такія вельмі падобныя смакі. Вось, напрыклад, палякі вельмі любяць таке штосьці твараговае, таке вось у них есть сэрнік, так, то як наша твараговая такая запеканка. Вось, але палякі, напрыклад, у мяне найчасцей выбіраюць смак вішня з шакаладам. О, вось, чамусь так яны яны вельмі любяць вішню, любяць малінку. Так, вось, а беларусы ўжо такія вельмі смелыя да таго, каб выбраць там, напрыклад, банан з брі, так, я маю яшчэ такі торт. Банан з брі? Так, банан і сыр брі. У нас же было на святкаванне. Да, на святкаванне гадавінкі нашай раніцы, першага годзіка якраз быў тортик, я так разумею, ад Валерыі, і ён быў менавіта з брі. Гэта было вельмі смышна, хотел сказать. Пышна. И смачно разом. Смачно, да, атрымалася смышна. Смачна было. Дзякуй. А палякі ці елі б такі торт? Ці ухвалілі б? Ну, яны не такія смелыя, вось. Але як прыехалі беларусы, яны ўжо пачынаюць, ведаеце, штосьці тут рабіць такое цікавае, і палякі як бы так больше смелыя становятся. Заканчивается наша программа, но не заканчиваются пытания. Поэтому пропоную, как журналист-кондитеру и медику в чем-то, пропоную экстрим, блиц. Блиц. Короткие пытания, короткие отказы. Готово? Поехали. Який смак частей за що выбирают клиенты? Малина-фісташка. Твое любимое сполучение смаков? Ой, гэта дакладна грибы з шоколадом. Супер. Самый любимый тип замовы? Ой, калі мне давяраюць усё. Ад пачатку да дэкору, да начынкі, гэта маё самае любімае. Торчик под ключ называется, да? Самый нелюбимый тип замовы? О, гэта калі надсылаюць фота іншага кандытара і просяць зрабіць так сама, як на тым фота. Капец. Не робите так. Референсы клиента ці ваша творчасць, што важней? Моя творчасць. Ну і апошняе. Праца ў рэстаране ці праца на сябе? Праца ў сваім рэстаране. О, сваім. Цудоўна. Спадзяёмся, так і будзе. Дзякуй вялікі, Валерыя. Просто магутнага, смачнага такога, я не ведаю, насычаны смак, шакаладны, з лёгкім адценкам такога нечага грыбнога, но гэта не, як называецца, не отвлекае, не збівае твой смак, а наоборот, дае рэцэптарам вось той спектр вельмі багаты. Так, дзякуй вялікі вам, немаверная кандытарка Валерыя частавала нас сваім тортам і апавядала пра самыя незвычайныя смакі. А у нас засталося мала часу, праз хвілінку пачнём чытаць все-таки ваши каментары, але спачатку нагадаем пра адну вельмі добрую падзею. У Дзень волі ў Варшаве вялікі канцэрт гурта Крамбамбуля чакаецца. З іншаземных абласцей, не няправільных гасцёў, з іншаземных абласцёў. Вось прыехалі усе, містер пані Ерміш'е, всі сеньораў і мадам, прахадзіце, гаспада. Ну і што пісалі нам нашы глядачы? Сандрачка, якая з нашых тэмаў іх больш за ўсё усхвалявала? Ну, больш за ўсё усхвалявала Кацярына. Пісалі больш за ўсё пра Кацярыну. Але вось хацела яшчэ прачытаць вам зычэнні, якія людзі пісалі вызваленым палітвязням. Ой, гэта вельмі важна. Вядома пра Дзень волі, пра нашае пытанне, на якое адказвалі. Вось. Валер, які наш вядоўца, вось сёння таксама быў у эфіры і пісаў зычэнне. Зычу ўсім, хто выйшлі на гэтым тыдні на волю, як мага хутчэй аднавіцца, а крыяць абдымаю ўсім сэрцам. Здзівіўся, што не паклікаў на рыбалку. Пакліч. Можа, у асабоўку. Так. Вось. Сафія яшчэ пісала, што ад усяго сэрца жадае хутчэйшага вызвалення Ігару, мужу Кацярыны, каб гэтыя цудоўныя людзі былі разам. Далучаемся. Так. Ну і наконт дня волі людзі таксама пісалі шмат. Вось Вожак, напрыклад, піша, што Дзень волі цягам апошніх гадоў стаў неад'ёмнай часткай жыцця. Адзначаем па меры магчымасцяў, ці то вандроўкай у гістарычныя мясціны, ці добрай музыкай у добрай кампаніі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Па ўсім свеце будзе шмат мерапрыемстваў, пачынаючы там даже нават не з 25-га, а ўжо пачалося. Я ведаю, што ў Амерыцы, в Аўстраліі, паўсюль, дзе жывуць беларусы, Дзень волі адзначаюць, і мы тут адзначым і ў 25-х, і нават 28-х будзе шчасце.
Так, і вось мне яшчэ спадабаўся каментар. Владзімірович пісаў: 25 я пачну з чырвонага-белага, што б гэта не азначала. А я думаю, что мы можем запросто вводить традицию на 20, ну, как бы, гляди, день народзінаў программы, а потом день воли. И у нас есть две причины съесть смачный торт от Валерии. С бры и с грибами. С бры и с грибами, да. Так, ну і вось, што мне яшчэ тут спадабалася. Некаторыя людзі пісалі, што будуць глядзець стрым Белсата, што вось яны глядзяць кожны год. Я так скажу, і гэта правільны выбор. Робите, як гэтыя людзі, глядзіце стрым Белсата. Абсолютно згодна, абсолютно Во, так. глядзіце Белсат. Будьце разам з намі. Не толькі раніцу глядзіце прама, таму што гэта вельмі важна. Дзякуй, Сандра. Дзякуй, што ты сачыла за каментарамі. Нагадаем, калі вам бяспечна, не забывайце пра падабайку. А мы не развітым еще, мы кажем до наступных выходных, бережите себе, ну и, конечно же, музыка на финал программы, да? Правда, Сандра, правда, Света, пока-пока. Любим вас. Де ти зимувала, ю садочку на клиночку, сорочечку